Добрый дзень. Я абяцаў зрабіць невялічкае кіраўніцтва па тым, як карыстацца смарт-карт, і вось я выконваю сваё абяцанне. Перш за ўсё, упершыню зайшоўшы на сайт, вы пабачыце нешта падобнае. Вас, я думаю, найбольш будуць цікавіць вось тут вот укладачка Projects, куды мы і заходзім. І бачым тут наш улюбёны, я спадзяюся, Don't Starve Together. Стрыкаем сюды. Тут даволі шмат розных опцый. Найважнейшай для вас, як перакладнікаў, на дадзены момант будзе Files. У Files можна знайсці ўсе нашы, скажем так, файлы для перакладу. Як можна паглядзець, што працэс яшчэ толькі пайшоў, і перад намі даволі шмат працы. Як я ўжо казаў, у самой гульні каля 450 000 слоў, што нямала. Але, я думаю, дамо рады. Так што, далей. Далей я бы раю перайсці зараз і перакладаць файл пад назвай Items, Skills, Skins and User Interface, таму што там, уласна, ёсць назвы прадметаў, а да прадметаў вельмі часта будуць спасылацца персанажы ў сваіх рэпліках, а рэплікаў персанажа у нас ёсць 1, 2, 3, ажно 4, амаль 4, там, 3,5 хутчэй, іншых файлаў. Што яшчэ важна? Уласна кажучы, давайце зойдзем у файлік. І што мы тут бачым? Уласна кажучы, неяк так ён выглядае. Інтэрфейсік. Адразу скажу, што можна яго крыху замяніць пад сабе. Напрыклад, тут змяніць тэму, альбо змяніць крыху размяшчэнне розных укладак. Хаця мне асабіста найбольш падабаецца вось гэтая першая, так што з ёй я і буду працаваць. Затым можна паглядзець, што ў нас тут ёсць. У нас тут ёсць самыя розныя радкі. Якія нам, скажем так, і трэба будзе перакладаць. Можам взяць для прыкладу вось гэтае з Battlefield Win. Battlefield можна тут, напрыклад, паглядзець, што мы зараз перакладаем прыярытэтны пераклад Кажаніск, таму ім і будзем карыстацца. Battlefield Win то у нас будзе Кажаліска. І цяпер важная рэч, каб пераклад запісаўся ў нашай памяці перакладу, то трэба альбо націснуць Ctrl-Enter, альбо вось тут на гэтую птушачку. Напрыклад, націскаем Ctrl-Enter, і наш пераклад запісаўся. Цяпер тут у нас стаіць не троечка, як звычайная двоечка. Можна таксама навесціся і паглядзець, што першая стадыя, этап перакладу завершаны. Гэта якраз такі сам пераклад. Далей будзе рэдагаванне і ухваленне. Поўнасцю, скажем так, поўнасцю закончаны радок будзе свяціцца такім зялёненькім. Тут не будзе ніякіх лічбачак. Таксама такая просьба, што не трэба зацвярджаць уласных перакладаў, таму што пажадана, каб кожны радок агледзелі хаця б 2 асобы, каб унікнуць усякіх дзіўных альбо памылак друку, альбо іншых непаразуменняў. Дарэчы, паглядзець, хто і што калі перакладаў, можна вось тут. У гісторыі будзе паказана, што вось я тады-то, тады-то зрабіў пераклад АМ, гэта я, Алек, М, гэта я. Можна, напрыклад, паглядзець вось нядаўняе прыгатаванае крыло Кажаліска. Вось, што я тут яго рэдагаваў самым розным чынам. Потым
Што яшчэ тут можна паглядзець, калі ўжо выйшлі ў эту ніжнюю панельку, то скончым з ёй. Далей тут ёсць праверка якасці, quality, не памятаю, што значыць. Ещё раз можа. Добра. Тут мы бачым, што так, ёсць праблемы, высвятляецца, што дзве, але мы бачым, што ў нас неправільна памылка ў слове кажаліска, але слова проста кажаліск няма ў беларускай мове, таму яно і крычыць на нас. І потым, што translation of betalisk does not match the glossary term. Гэта праблема. І праблема крыху таго, што ён не распазнае канчаткі. Калі б мы напісалі крыло кажаліск, тэарэтычна ён павінен быў бы яго перастаць паказваць гэтую штуку. Не перастае. Ну ладно. Карацей, ёсць у хлопца праблемы, здараецца. Ну, скажем так, трэба пераправяраць, каб вось гэтыя памылкі, што тут хібы высвятляюцца, каб яны не былі ложнымі. Што яшчэ важна, тут можна пакідаць таксама каментары каля сегменту, калі, напрыклад, не ведаеш кантэксту, хочаш там нешта дапытаць у іншых, ці як яны думаюць, лепей перакладаць там, не ведаю, лепей крыло ці крылле. Можна нешта такое пакінуць. І на каментары, ясная рэч, можна паказаць і так далей. Тут з ніжняй панелькай, я думаю, больш-менш разабраліся. Дарэчы, паказваецца, што вось тут ёсць каментар да гэтай радка. Цяпер крыху пагаварым пра верхнюю. Па-першае, тут можна даволі такі проста пераключацца між файламі. Паказваецца прагрэс таксама. Мовы, якія перакладаем. З карысных інструментаў тут будзе вось гэтыя два. Гэта скасаваць мінулае дзеянне і скасаванне мінулага дзеяння, то бок стандарты Ctrl-Z, Ctrl-Y. Што яшчэ? Скапіяваць зыходны тэкст у наш пераклад. Проста і ясна. Што яшчэ? Замяніць. Пстрыкаем тут і можам, скажем так, знайсці пэўнае слова ці выраз, ну і потым замяніць яго на нейкае іншае, напрыклад, не ведаю, крыло, крылля нашае ўжо. І націскаем replace, і яно бярэ, знаходзіць і опа, замяняе. Можна таксама замяніць усюды, але карыстацца гэтым трэба з вялікай асцярогай, каб чаго не наблытаць. Наступная опцыя тут будзе нейкія AI actions. Я, шчыра кажучы, яшчэ не вельмі ведаю, якімі правільна карыстацца. Можаце, скажем так, самі гэтым пабавіцца. У вас павінен быць нейкі запас smart words, налічаецца кожнаму на пачатак. Галоўнае іх не выдаткаваць зарана і запозна. Карацей, можна пабавіцца, потым раскажаце, як яно працуе. Наступнае гэта ўставіць спецыяльны знак. Высвятляецца вось такая вось панелька, можна выбраць нейкі знак, потым яго пстрыкаеш 2 разы, і ён устаўляецца на месце курсора. Для нас хіба найбольш карысныя вось гэты будуць двукоссі ялінкі. Напрыклад, вось, клікаем і маем. Што наступнае? Наступная важная рэч – гэта дадаванне тэрміну да нашага цудоўнага гласарыю.
іншымі словамі нашага асабістага слоўніку. Бо можа так стацца, і не тое, што можа, яно будзе даволі часта, што слова павінна быць аднастайным ва ўсім перакладзе. Напрыклад, вось як наш бацяліск, які ўжо тут можна паглядзець, што ўсюды ва ўсёй гулі бета-ліск мусіць быць менавіта кажа-ліскам, а не кімсь інным. Таму дзеля гэтага трэба заносіць словы ў гласарыум, каб можна было вось, як глядзім, яны так падсвятляліся і было адразу відаць у гэтым акенцы, што слова ўжо ёсць. Каб занесці ў гласарыум, напрыклад, давайце зробім гэта з словам win, крыло. Націскаем тут add a term, пішам наш пераклад, крыло, зацвярджаем, і можам паглядзець, што цяпер win у нас таксама падсвятляецца. І яно тут запісалася. Пазначаецца як term. Што яшчэ? Акрамя нашых тэрмінаў з гласаря, тут могуць быць таксама супадзенні з памяці перакладу, менавіта таму, каб пазней можна было б, скажем так, імі скарыстацца. Трэба націскаць Ctrl-Enter пасля кожнага перакладу. Тут мы бачым, што у нас узровень супадзення 103%, не ведаю, як яно вылічае, але карацей ідэнтычнае. Такі ж самы радок. Можна клікнуць, і тут тады ён, не ведаю, напрыклад, вось так, крыло кажа, і ставіцца. Толькі трэба быць асцярожным, таму што памяць пераклада ў нас яшчэ тая ж самая, што была ў праектах нашых мінулых, гэта Вальхейм і Stardew Valley, таму не заўжды тое, што паказваецца нават там 100, 200, 300%, а тое ж самае у памяці перакладу будзе адпавядаць таму, што маем тут. Трэба проста быць пільнымі. Што яшчэ хацеў бы сказаць? Вось. Пра тое, што пад кожным радком будзе ключ, так званы. Вось, можна тут паглядзець, што гэта у нас strings, ну, значыць, радок, names, назвы, і batwing, ну, ясна, крыло кажана. І гэтыя ключы могуць вельмі добра нам падказаць, дзе ў якіх выпадках выкарыстоўваецца дадзенае слово. Магу паказаць яшчэ тут вось з самага пачатку. Будзе крыху, калі яно прагрузіцца. Вось, напрыклад, тут. Спачатку незразумелае, што за strings Lava Lucy equipped 1, але крыху, скажем так, прашарсціўшы Вікіпедыю і так крыху дадумаўшы, паглядзеўшы, дарэчы, вось тут параўнанні перакладаў, можа быць таксама вельмі карыснай рэччу, таму што банальна тут ужо у большасці выпадкаў улічаны кантэкст. Былыя перакладчыкі глядзелі і, спадзяюся, зрабілі добрую працу, хаця і не заўжды. Карацей, вяртаючыся да нашай цудоўнай strings Lava Lucy equipped 1, ёсць у DST такая лававая арэна. Вось на гэтай лававай арэны Люся, гэта, уласна кажучы, сякера Вудзі. І вось гэтую цудоўную рэпліку Люсі будзе казаць, калі яна экіпіраваная у вас, я так разумею, у руках. Вось, напрыклад, калі на лававай арэне вы Люсі, дзе тут яшчэ? Mist enemy, калі кагосьці кінеце ды прамажаце, вось будуць такія фразы. І гэтак далей. Да гэтага трэба дайсці,
пакорпацца ў вікі, магчыма, нават зайсці ў гульню і нешта там пратэставаць, але іншага шляху, на жаль, няма. Яшчэ адну ўвагу звярну, што вось тут у нашым файліку. Калі будзе недзе тут крыху далей. Вось, characters generic. Characters generic азначае Вілсана. Ось тут мы бачым, што там радок, characters, што гэта слово персанажа, generic значыць Вілсан, што describe ён нешта апісвае, а ён апісвае carrot. Carrot гэта ў нас, калі я добра памятаю. Дзе ён тут быў? Carrot. Carrot гэта у нас марквацук, во, добра. Так, апісвае марквацука і, ну, нейкі звычайны тэкст пра марквацука. Вось неяк так. Думаю, на дадзены момант самае базавае я паясніў. Калі будуць іншыя пытанні, задавайце асабіста. Усё, усім дзякуй.